А зараз, дорогі сябри, настала тая самая хвіліна і часіна, калі ми можемо з вами заспяваць і нават і затанчыць. А вы ведаеце чаму? Таму што на гэтай святочнай сцэне зараз будуць гучаць песні вельмі знаёмыя і дарагія для душы і сэрца. Калі ласка, разам з ансамблем «Бяседа» нам у сваю чаргу разам з вами спяваем. Каким ты был, таким ты і астаўся. Я спела сон.
парнишка, уродив в ночи темной звездной, мне сердце предложи. Ответить, чина гордая шутила, видно стих, когда вернешься.